Вітаю усіх, ви у відеоетері Радіо Свобода, з вами Ян Максимюк у Празі, а на сувязі з нами Ганна Северинец, письменниця і наставниця. Привітання, Ганна. Привітання, спадар Ян. А сёння мы з Ганнай Северинец паговорым якраз пра яе пісьменніцтва і настаўнічанне. Нагодай для гутаркі стаў нядаўні выхад у выдавецтве Лімарію Суменскую яе кнігі «Моя школа». За вашым дазволам я пачну гэтую размову з цытаты. Перад вами не ўспаміны, не настаўніцкі дзённік, не блог у Фейсбуку, а мастацкі твор з усімі адпаведнымі атрыбутамі і найперш мастацкай выдумкай. Так папярэджвае нас чытачоў аўтарка ва ўводным слове. Слухайце, у іншай ейнай кнізе, якую я чытаў, «Гасцініца Бельгія», яна папярэджвала чытача, праўда, не спачатку кнігі, а ў пасляслоўі, што, маўляў, перад вамі не мастацкая выдумка, а чыстая праўда, то бок дакументальны раман. А быў гэта раман пра Менск у далёкіх 20-х гадах мінулага стагоддзя. Так што Ганна Северинец любіць, так сказаць, збіваць чытача з панталыку такога кшталту з заявамі. Таму на пачатку я хачу запытацца, а колькі тут, Ганна, у вашай кнізе «Моя школа» мастацкай выдумкі? Толькі назвы месцаў і імёны людзей прыдуманыя, ці нешта яшчэ? Ці праўда, як вы пішаце, што ўсе супадзенні выпадковыя? Ці гэта форма, так як пішуць ва ўсіх кнігах, дзе героі могуць пазнавацца ў рэальным жыцці? Безумоўна, гэта быў з майго боку, па-першае, такая гульня з пасляслоўем да «Гасцініцы Бельгія», і паколькі я ўсё ж такі і па сёння гэтая кніжка «Гасцініца Бельгія» для мяне вельмі важная, то мне хацелася працягнуць нейкую лінію ад той кніжкі да гэтай і працягнуць там, дзе мне важна. То бок мне важна, прыкладам, вось гэта пытанне такое пісьменніцкае, літаратуразнаўчае пра суадносіны праўды жыцця і мастацкай праўды альбо выдумкі мастацкай. Вось, карацей, это проста мне было цікава, важна гэта зрабіць. Па-другое, безумоўна, я разумела, што шмат што ў гэтай кніжцы, яно атрымалася таким пазнавальным і не толькі для тых герояў, якіх я мела як прататыпаў. Канешне, ёсць прататыпы і не адзін, як я жартавала са сваімі дзецьмі, што дзеці пачалі адразу пытацца, а дзе тут я, а дзе тут я? Я кажу, вот там твоя нага, вот там твоя рука, вот там твоя галава. Паколькі яны мае дзеці, яны разумеюць, як прататыпы ў мастацкім творы існуюць. Але пасля таго, як кніжка выйшла, мне пачалі пісаць у прыват такія рэчы. Ганна, адкуль вы ведаеце нашу дырэктарку? Вы яе проста як спісалі, вы ж у нас ніколі не працавалі. Ці там, Ганна, я пазнала сябе у такой-то вучаніцы, хаця я, безумоўна, ніколі гэта чалавека не вучыла і ніколі з ім не размаўляла. А наадварот, прыкладам, тыя людзі, якіх мне хацелася, ведаеце, настаўніцу з настаўніцы цяжка вывесці, былі людзі, з якімі мне хацелася праз гэтую кніжку пагаварыць, з якімі мне хацелася праз мастацкае слова нешта давесці, што немагчыма давесці там у простай гутарцы. Гэтыя людзі сябе не пазналі, прыкладам, і мяне не атрымалася перамовіцца з імі прынамсі словамі, можа, там нешта усікамі яны перамаўляюцца са мной. То бок гэта проста такая звычайная рэч, калі ёсць, безумоўна, прататыпы, ёсць, безумоўна, гісторыі успрайзведзеныя у сюжэтным сваім выглядзе абсалютна дакладна, як там гісторыя, прыкладам, у апавяданні «Ванміч». Гэтая гісторыя са мной здарылася, я была вучаніцай гэтага класа, то бок яна напісана, нібыта я была настаўніцай, калегай гэта настаўніка, але я сядзела у тым класе, калі адбываліся гэтыя падзеі, сядзела як вучаніца. То бок я думаю, што у маёй школе мастацкай выдумкі і жыццёвай праўды прыблізна так, як у любым такім класічным рэалістычным творе, якія мы прызвычаіліся чытаць там у звычайнай класічнай літаратуры. Я не
моцны прыхільнік там нейкіх мадэрнісцкіх тэндэнцый, альбо тым больш постмадэрнісцкіх, таму это такая звычайная класічная працэнтная суадносіна. Ну так, калі я добра вас зразумеў, вы выйшлі ад прататыпаў і вам удалося стварыць тыпажы, калі скажаце. Ну так, я прынамсі хацела. Так. Ну, а слухайце, а гэтыя правінцыйныя чарэпіты, дзе гераіня і апавядальніца Ганна Канстанцінаўна працуе русіцай, гэта вашы Смалявічы у літаратурным перавасабленні, такі прататып? Ну, гэта як бы Смалявічы, якія б я хацела мець вакол сабе. У іх усё ж такі, яны больш рамантызаваныя, чым сапраўдныя Смалявічы, і шмат там паменена нейкіх такіх дэталяў. Я б сказала, што гэта такія мае агульныя назіранні за маленькімі гарадкамі. Вот маленькими прысталічнымі гарадкамі і Смалявічамі, і прыкладам Заслаўем, і Дзяржынскам, Фаніпалем. Ну, то бок, вот тое, што я бачыла, пакуль я ездзіла па розных школах маленькіх гарадкоў, а в адным з гэтых гарадкоў я жыла. То бок, гэта таксама такі тыповая правінцыйная прысталічная школа. Ну, вот мне хацелася стварыць такі вобраз. Калі можна, я яшчэ одну каротенькую цытату тут прывяду. Я марыла стаць настаўніцай, колькі сябе памятаю. Спачатку мне проста хацелася стаяць ля дошкі і расказваць рознае цікавае. Потым мне хацелася справядліва ставіць адзнакі і ніколі нікога не крыўдзіць. Потым мне хацелася быць дзецям-сябрам. Потым я стала глядзець розныя фільмы пра настаўнікаў, чытаць кнігі пра настаўнікаў. Я гэта рабіла залоўкам у руках і выпісывала сабе ў спецыяльны сшытачак прыгожыя словы, правільныя думкі і свае планы на настаўніцкую будучыню. Кнігу Макаранкі, Нікіціных, Шаталавай і Ільіна я праштудзіравала з пазнакамі і закладкамі яшчэ у старэйшых класах. Цяпер мне хацелася сеяць разумнае, добрае, вечнае і выхоўваць прыгожых людзей. Ну, я, слухайце, разумею, што тут крышку ёсць, скажем, і гумару, і іроніі, але, мяркуючы па вашай кнізе, вашы мары настаўніцкія і спраўдзіліся, і апраўдалі сябе. Ну, скажыце, вы шчаслівая в іпастасі настаўніцы і педагога? Ці, можа, шчаслівая, тут занадта гучнае слова. Таму запытаю інакш. Вы задаволеныя сваім настаўніцкім лёсам? Ну, той урывак, які вы прачыталі, ён жа канчаецца жудасным разгромам, так? То бок у кніжкі зноў жа расказана, як проста катастрафічна разбіваюцца вось гэтыя ўсе мары і ўяўленні пра настаўніцкую працу, і я ўваходзіла ў прафесію двойчы, і першы раз выходзіла з яе з адчуваннем жудаснай паразы сваёй настаўніцкай і ўсіх гэтых сваіх, ведаеце, што мараў смехатворных, якія ў мяне былі. Але я задаволеная сваім, я б сказаў, так і чалавечым лёсам, і, безумоўна, настаўніцкім, таму што, ну, гэта прафесія адна з самых шчаслівых, калі яна твая, і яна ставіць шмат задач перед табой і вельмі пачэсна іх вырашаць. Ну, то бок, это такая прафесія, якая дае вялікую асалоду самарэалізацыі, але яна, безумоўна, вельмі цяжкая. І от цяпер канкрэтна я знаходжуся у стане абсалютнай незадаволенасці сабой, бо я працую ў прынцыпова іншай структуры, прыватная школа, і ў прынцыпова іншых стасунках паміж дзецьмі і настаўнікамі і бацькамі. І гэта зноў жа такая задача сур'ёзная, якую трэба вырашаць. І мне цікава яе вырашаць, я яе вырашу, і тады буду ўжо канчаткова задаволеная сваім настаўніцкім лёсам. Так, пакуль распытаць вас менавіта крышку глыбей пра настаўніцкую прафесію, я яшчэ запытаю пытанне ў сферы літаратуры. Ці ёсць у беларускай літаратуры творы, дзе праца ў школе гэта галоўная тэма аповеду, і гэтая тэма разглядаецца з гледзяча настаўніка, як у вас. Я цяпер так сходу неяк не магу сабе прыгадаць, але, магчыма, чытаў ды забыўся. Ну, а вы, калі пісалі, мелі на ўвазе нейкі папярэдні ўзор такога кшталту літаратуры?
Ну, я мела на увазе, там же и глава нават ёсць такая про настаўнікаў таких вот у гісторыі. Ёсць, па-першае, на ростанях коласа, так, і у пэўным сэнсе, у вялікім сэнсе, гэта, канешне, такі нейкі расповед настаўніцкі. Потым шмат гэтай тэмай займаўся Владзімир Дубоўка. Проза Дубоўкі блага чытаецца, асабліва дыдактычная проза ягоная апошніх гадоў, але ў яго ёсць дзве аповесці настаўніцкія, Ганна Алелька і Жоўтая акацыя. Я іх, безумоўна, чытала. Безумоўна, я вельмі крытычна да іх паставілася. Ну, я разумею, якія задачы ставіў перад сабой Дубоўка. Ён ставіў перад сабой якраз задачы не настаўніцкія і не паказаць настаўніцкую прафесію. Гэта эзопава мова, гэта спроба Дубоўкі асэнсаваць свой шлях у 20-30-е гады, расказаныя праз клас, праз школу, праз дзяцей. Вельмі цікавыя такія штукі, але чытаюцца яны складана. Вось, і яшчэ калі чытала Дубоўкавы вось этой аповесці, у мяне была такая думка, што ўсё тое самае, што ён хацеў расказаць, можна было зрабіць лягчэй, бо яны сапраўды цяжка чытаюцца з-за дыдактызму, з-за такога выразнага абсалютна думкі аўтарскай, з-за такой адсутнасці самаіроніі, бо не тыя былі задачы перад Дубоўкам. Ну і, карацей, калісьці, ось год, можа, года 4 таму я разумела, якой мусіць быць кніжка пра школу і настаўнікаў. Але б я, канешне, не пісала, калі б Александр Иосифович Федута на мяне не насеў і не сказаў бы такую кніжку напісаць. Так, давайте цяпер крышку паговорым пра прафесію настаўніка. Чаму настаўнічанне гэта пераважна жаночы занятак? Гэта звязанае нейкім чынам са статусам гэтай прафесіі? Ці можа гэта ўсё яшчэ, ведаеце, як тут сказаць, непераадоленая гендерная нероўнасць у патрыархальным беларускім грамадстве? То бок, жанчына наогул не можа быць прэзідэнтам у Беларусі, а мужчына настаўнікам у школе. Гэта так ці ніяк іначай? Не, ну, гэта ж такая часовая з'ява, насамрэч, на пачатку 20-х гадоў. Ну, от 100 год таму літаральна гэта была, ну, вельмі мужчынская прафесія, і настаўнік мужчына сустракаўся нават і часцей, чым вучителька. Так, ну, это была і небяспечная прафесія, і сур'ёзныя такія там задачы перад ёй стаялі, такія ў сэнсе дысцыпліны, так, і гэтак далей. То бок жаночай прафесіяй гэта стала ўжо потым. Ну і тут комплекс такі прычын, і заробкі, безумоўна, і тое, што жанчыне у сілу сваіх нейкіх асаблівасцяў такіх біялагічных, ну, жанчыны больш цярплівыя, яны больш прыдатныя да такой працы метадычнай, руціннай, так, ну, як мне падаецца. Яны больш эмпатычныя да дзяцей проста па ролі сваёй, у іх больш досведа мацярынска, прыкладам, там, у некаторых з іх. Но мне падаецца, што гэта такой даволі натуральны стан, але цяпер у настаўніцкую прафесію прыходзіць усё больш маладых хлопцаў, і гэта такая вялікае шчасце, вялікае для школы, таму што ўсе павінны быць, мусіць быць, і такая мадэль паводзінаў, і гэткая мадэль паводзінаў, і хлопцы на уроках, яны, можа, больш смелыя бываюць, альбо больш такія рызыкоўныя, як настаўнікі. Ну, то бок, яно, як бы, это гендерны перакос, ён будзе папраўляцца, калі будзе нармальная такая вот у грамадстве абстаноўка, і, адпаведна, будзе нармальная школа. Ну, вот у школе, якой я цяпер працую, у прыватнай школе, у нас ну, вельмі шмат мужчын, настаўнікаў дастаткова. Не фізрук і трудавік. Чаму я запытаў? Таму што, ведаеце, я сам працаваў настаўнікам у школе, ну гэта было вельмі даўно, і тады менавіта грамадскі статус прафесіі настаўніка ў Польшчы быў вельмі нізкі, сярэдзіна 80-х гадоў, і калі я прыйшоў працаваць у школу, там, скажам, 90% гэта былі жанчыны, і глядзелі на мяне, на аднаго з нешматлікіх мужчынаў-настаўнікаў, як на некага такога жыццёвага
няўдачніка. Ну, а, дарэчы, які грамадскі статус прафесій настаўнікаў Беларусі зараз? Цяпер высокі, сярэдні, нізкі? У агулам, канешне, нізкі. І таксама з-за апошніх падзей палітычных, ну і он агулам нізкі, але я скажу так, у горадзе ён ніжэйшы, чым у правінцыі, прыкладам. Ну і, безумоўна, ёсць настаўнікі, у кожнай школе абавязкова такі ёсць настаўнік, а іншы раз і некалькі, а ў правінцыйных школах і наогул іх дастаткова, якія яшчэ і па сёння маюць вось гэты ўнутраны гарадскі статус, такі, які ён мусіць быць. Калі ты фігура ў горадзе, калі ты палову гэтага горада вывучыў, і вывучыў потым іх дзяцей, а цяпер займаешся з іхнымі ўнукамі, падцягваеш па нейкіх прадметах, то у такога чалавека зусім асаблівы статус. І я назіраю і ў Смалявічах такіх настаўнікаў. І я бачу, што это вось тое, да чаго бы мы мусілі ўсе імкнуцца. Гэта, канешне, па-першае, асаблівая маральнасць такога чалавека, бо стаць статусным настаўнікам, да якога высокая павага грамадства, і проста так ты не станеш, бо это все ідзе з дзіцячага калектыву, а дзеці яны і шчырыя, і патрабавальныя, і ў іх свае патрабаванні да настаўніка. Гэта мусіць быць вельмі высокая ўнутраная маральнасць, не такая, як у іншых прафесіях, асобная адказнасць такая. А па-другое, канешне, інтэграванасць у тое грамадства, добрая інтэграванасць, у якім ты знаходзішся. І гэта ўсё наперадзе ў нас. Беларусы генетычна паважаюць настаўніцкую прафесію, але нам трэба выбрацца цяпер з гэтага становішча, у якім мы знаходзімся, у якім самі вінаваты. Так, хацеў бы я у сувязі з гэтым задаць яшчэ одно пытанне, што тычыцца статусу настаўніка. Вы сказалі, што ён звязаны зараз і з палітычнымі падзеямі, вы таксама падкрэслілі ролю маральнага вобліку чалавека. Таму я запытаю вас так, як вы глядзіце на закіды, што якраз настаўніцы ў Беларусі, ну скажам так, складаюць касцяк базавых участковых выбарчых камісій, замяшаных ужо колькі гадоў, а ці нават дзесяцігоддзяў у фальсіфікацыю вынікаў галасавання, народнага выяўлення? Ну, яны складаюць, канешне, значную колькасць. Я б не сказала, што касцяк. Я б сказала, што касцяк гэтай сістэмы выбарчай складаюць кіраўнікі. Кіраўнікі розных устаноў, не толькі навучальных, людзі адміністрацыі, так? А настаўнікі звычайныя, ну, это не касцяк, это толькі шарагоўцы, і ёсць розныя людзі сярод іх, і участкі не толькі на школах, але яны і на заводах, яны і ў нейкіх іншых установах. Ось, я б тут казала не пра адказнасць настаўніцтва як класа, як цеха. Я б казала пра адказнасць адміністрацыі і чыноўніцтва як цеха у ўсіх гэтых выбарчых гісторыях. А што ж тычыцца маіх калегаў, я шмат ведаю гісторый і шмат ведаю людзей, і, канешне, это не ўсе гісторыі для апублічвання, але тое, што адбывалася ў камісіях, гэта вельмі часта быў такі чалавечы, такой пранізлівы кранальны вельмі учынак. Ось там, дзе пратаколы не былі вывешаны, падпісаныя, часцяком гэта было за кошт супрацьстаяння якой-небудзь настаўніцы, якая рыдала, білася, на якую ціснулі, да якой прыязджалі туды, гразілі ей кулаком, махалі перад яе тварам этым кулаком, а яна адмовілася ставіць свой подпіс, і там у камісіі не вывесіла пратаколы. І гэта масавая была сітуацыя падчас гэтых выбараў. Яны не сталі героямі, мы не ведаем іх прозвішчаў, мы не ведаем усіх участкаў, дзе такое адбылося, але ў сілу сваіх магчымасцяў настаўнікі ў гэтую ноч 9 жніўня шмат хто з настаўнікаў сапраўды спрабаваў на сваім невялічкім месцы супрацьстаяць гэтай машыне. Так, на заканчэнне я б хацеў
попросіць вас прачытаць нейкі кавалак з вашай кнігі, ну, каб тыя, хто нас слухае, мелі хоць якое-небудзь уяўленне пра характар і тон вашага аповеду, ну і захацелі набыць кнігу, калі яшчэ не набылі. На ваш выбор. Ну, я такі выбрала ўрывачак, які адлюстраваны на вокладцы. Вокладку да гэтай кніжкі рабіла моя вучаніца, выпускніца Паліна Няхайчык. Яна яе прачытала, безумоўна, шмат што яна пазнала і абрала адзін момант з кніжкі і ілюстрацыю да гэтага моманту вынесла на вокладку. Гэта такая навелка, называецца «Герой», і думка моя там была про тое, што я хочу расказаць, калі я была героем. Адзін раз, калі я была, значыцца, героем у настаўніцкай сваёй прафесіі. Да. А назаўтра я затрымалася ў класе, выстаўляючы адзнакі ў журнал. І да мяне падбеглі хлопчыкі. Яны несліся аднекуль з калідораў, спацелыя, шумныя, задыханыя, вельмі вясёлыя, раскідалі па баках дзяўчат, што чакалі адзнакаў. І адзін з іх, самы забеганы, ажно валасы дыбарам, усе мокрыя ад поту, працягнуў да мяне далонь. На гэтай далоньцы, бруднючай да немагчымасці, нейкай мокрай і ліпкай, ляжала цукерачка без абгорткі. Ужо і не ведаю, дзе яны ўзялі яе. Магчыма нават, што нехта пачаў яе смактаць, а потым падумаў, што хоча падараваць яе настаўніцы. Калі б такое здарылася яшчэ тыдзень таму, я б падумала, што гэта нейкая падстава, непрыемны дзіцячы розыгрыш. Але сёння я выразна адчувала, што гэта яны шчыра і ад радасці. «Возьмите!» – запыхаўшыся, крыкнуў хлопчык. «Возьмите! Яна такая смачная!» І ўсе, хто стаяў побач, моцна ўзрадаваліся. «Так, гэта ж самая смачная цукерка! Як мы раней не здагадаліся падарыць ёй хаця б цукерку! Ніколі не забуду гэта імгненне, у якое я павінна была прыняць рашэнне. Альбо прачытаць ім лекцыю пра чыстыя рукі, ахайныя пазногці і правільныя падарункі, альбо... І я ўнутрана перасмыкнулася, выдухнула, взяла з ліпкай далонькі цукерку і з'ела. І хлопчыкі задаволена пабеглі далей, бо перапынак яшчэ не скончыўся, а дзяўчаты стаялі побач са мной зусім ужо свае, такія, якіх не аддаюць іншым настаўнікам. А я ў той дзень была бездакорны герой. Дзякую вам за гэты кавалак. Дзякую ўсім за цярплівасць і ўвагу. З вамі на сувязі быў Ян Максімюк і Ганна Северынец, з якой мы размаўлялі пра яе наёўшую кнігу «Моя школа». Кніга не далей, чым месяц ці 2 месяцы таму выйшла ў выдавецтве «Лімаріус» у Мінску. Заставайцеся здаровымі і са свабодай. Дзякуй, Ганна. Дзякуй, спадар Ян. Да пабачэння. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны. Живые трансляции, видео, фото. Поставьте на мобильный телефон нашу аппликацию. Законные требования организаторов